А ўжо цяпер з намі на відэасувязі вядомы блогер Нехта Сцяпан Святлоў. Добры вечар. Вітання. Сцяпан, вельмі шмат інфармацыі з'яўляецца на тваім канале Нехта. Мы сочым за ёй таксама і стараемся даваць у наш эфір. Гэта і інфармацыя пра пратэсныя настроі, і тое, што самалёт Александра Лукашэнкі стаіць ужо запраўлены і чакае фактычна на вылет у Беларусі, калі будуць пратэсты масавыя. Таксама пра войскі, якія ад учора актыўна з'язджаюцца ў сталіцу. Адкуль гэта ўся інфармацыя, наколькі ёй можна давяраць? Вось у прыватнасці, можа, спынімся на самалёце Александра Лукашэнкі. Адкуль гэта вядома, ці гэта сапраўды інфармацыя? Ці крыніцы можна давяраць? Так, ці можна давяраць, ці гэта так пацверджана, што вось Александр Лукашенко ўжо амаль што ў самалёце і свае золата і даляры спакаваў? Гэту інфармацыю мы атрымалі ад дзвюх крыніцаў, у тым ліку ад той, якая раней нам дасылала праўдзівую інфармацыю пра Менскі аэрапорт і ўсё, што з ім звязана. Таксама можна канстатаваць, што адзін самалёт урадавы ўжо выехаў, нам дасылаюць скрыны з сервісу Flight Radar. Ну і таксама па некаторай інфармацыі ад нашых падпісантаў, вельмі шмат міліцыі таксама ў раёне Менскага аэрапорту. Гэта інфармацыя вось у нас менавіта ад дзвюх крыніцаў, тым ліку ад адной надзейнай. А наконт войска мы бачым вельмі шмат відэо, якое з'яўляецца у цябе на канале, таксама, што сцягваюцца ў Менск пэўныя войскі. Ці вось ёсць нейкая, напрыклад, не ведаю, там мапа, аналіз вось гэтай сітуацыі, як, наколькі Менск пакрыты гэтымі сілавікамі? Дакладнай інфармацыі па войсках няма, але сапраўды мы сочым за тым, што адбываецца. Бачым, што ледзь не з усёй краіны войскі сцягваюць у Менск. Відавочна, што для Лукашэнкі гэта найбольш балючая кропка. Ён лічыць, што выходзіць людзі будуць толькі ў Менску, хаця насамрэч гэта, можна сказаць, што асноўная стаўка на гэтых выбарах будзе ў рэгіёнах. Мы бачылі, колькі людзей там выходзіць. Паводле нашых крыніцаў, у тым ліку сярод жаўнераў, ёсць шмат прыкладаў, калі цэлымі вось гэтымі аўтобусамі ваеннымі вайскоўцы выступаюць супраць, дасылаюць сцягі з бел-чырвона-белымі сцягамі, і у тым ліку гэта сведчыць пра тое, што далёка не ўсе вайскоўцы гатовыя выходзіць супраць народу, бо яны адзін народ і ёсць. Ну і мы бачылі, як людзям не падабаецца тое, што сцягваюцца войскі, машыны вельмі гучна сігналяць, прычым усе на кожных скрыжаваннях. Але пры гэтым таксама, калі адбываюцца нейкія затрыманні, то мы бачым досыць брутальныя дзеянні амапаўцаў, брутальныя дзеянні і абсурдныя вельмі часта міліцыянтаў. І ў гэтай сітуацыі ўсё ж такі бачна, што перавага пакуль што па баку сілавых структураў. Ты у сябе таксама на старонцы заклікаў, з'явіўся такі заклік, ці гэта сапраўды твой заклік, да такой, ну, фактычна рэвалюцыйнай барацьбы, раскідваць цівікі, таксама калоць колы у гэтых аўтах сілавікоў і там шэраг іншых дзеянняў. Ці гэта сапраўды так і да чаго гэты заклік? Мы з першай жа сваёй публікацыі у тэлеграме выказвалі, транслявалі менавіта волю народу, тое, што хочуць бачыць людзі. Мы разам з іншымі каналамі, параіўшыся, выпрацавалі некаторыя пункты, якія людзі публікавалі ў сваіх чатах, якія дасылалі нам як ідэі, прапановы, і дзеля таго, каб абараніць іх ад супрацьпраўных дзеянняў міліцыянтаў, выклалі розныя памяткі, у тым ліку шчэпкі, так званыя, каб нельга было чалавека з натоўпу так проста выцягнуць. У тым ліку, як абараняцца ад слезацечнага газу, што рабіць, калі беспадстаўна затрымліваюць, як рэагаваць на свавольства міліцыянтаў. Тут менавіта ў гэтым кантэксце зробленыя вось гэтыя папярэджанні,
ідеямі ды прапановы людзям. Ну і вядома ж, кожны думае сваёй галавой, калі хтосьці хоча свабодна, як у нармальнай цывілізаванай еўрапейскай краіне выходзіць, адстаиваць свае галасы, змагацца за свой выбар, то гэта ягонае права, і ніхто яму не можа забараніць, мы можам толькі дапамагчы, і просто вось так акумулявалі вось усе гэтыя народныя прапановы ў адну публікацыю. Сцёпа, асноўны твой канал, праз які ты працуеш, гэта, вядома, Тэлеграм. Сёння ў Беларусі назіраліся вялікія праблемы з інтэрнэтам. Таксама Тэлеграм на пэўны момант быў адключаны, і дагэтуль ён спрабуюць яго ўлады блакаваць. Некаторыя абыходзяць, некаторыя не. Ці вось ты таксама заўважыў, наколькі ў цябе спала актыўнасць тваіх падпісчыкаў? Пакуль актыўнасць самая высокая, за 10 хвілін мы атрымліваем больш за 200 паведамленняў. Гэта нават чыста фізічна ўжо не паспяваем апрацоўваць. Таксама здараюцца цікавыя моманты, калі чалавек піша: «У мяне нет інтэрнета, што делать?», прычым піша ён гэта ў інтэрнэце. То бок, пакуль інтэрнэт ёсць, улады сапраўды спрабавалі яго блакаваць з раніцы. Потым блакаванні крыху спыніліся, не працаваў Інстаграм, не загружаліся там здымкі. Мы таксама ізноў жа прапановы і ідэі людзям, як абыходзіць блакаванне, у тым ліку з VPN-ам, таксама публікавалі. І пакуль бачым, што улады таксама спрабуюць пачаць блакаваць, таму што ізноў пачаліся паведамленні пра тое, што блакуюць інтэрнэт. Пакуль ім гэта не ўдаецца, асабліва Тэлеграм, дзе ёсць свае проксі-серверы, і можна працягваць ім карыстацца. Сцёпа, яшчэ пытанне наконт, можа, крышачку яно і прыватнае будзе, але ў Беларусі, хоць і не хочацца гэта ўсё цытаваць, цябе вельмі часта зараз прыхільнікі Александра Лукашэнкі называюць каардынатарам рэвалюцыі ў нашай краіне. У сувязі з гэтым ці вось не страшна табе, таму што бачна, што яны на цябе вельмі злыя і маглі б нават прыняць нейкія дзеянні, каб табе перашкодзіць? Я думаю, што гэта малаверагодна, таму што мы таксама тут дбаем і пра сваю бяспеку, і пра бяспеку людзей, якія працуюць са мной, бо я адзін такія патокі інфармацыі не здолею перапрацаваць. Мы прымаем пэўныя захады бяспекі, як правіла, 95%, 98% усіх гэтых пагрозаў яны несапраўдныя, не маюць ніякага дачынення да рэальнасці. Пакуль мы працуем у звычайным рэжыме, і ўсё ў парадку. Дзякуем, Сцяпан, за гэтую інфармацыю. Блогер Нехта і Сцяпан Святлоў быў спадарства нашым госцем. А таксама дзякуем за тое, што вы пішаце нам свае смс-паведамленні. І вось